У 1993 годзе нашчадкі роду Радзівілаў змаглі наведаць Беларусь. Менск, Нясвіж, Мір. Была сярод іх і пані Эльжбета, якая добра памятала палац у Нясвіжы яшчэ да ваенных гадоў, калі ён належаў сям'і. Дык вось, калі дэлегацыя прыехала ў Мір, іх сустрэлі хлебам з соллю са словамі «Вітаем князёў Радзівілаў на нашай зямлі». Якой вашай? Нашай, адказала пані Эльжбета. Яна памерла ў 2021 у Варшаве і была апошняй, для каго палац у Нясвіжы быў не музеем, не помнікам ЮНЕСКО, а проста домам. Мяне завуць Васіль Калач, і гэта праект «Сармат» пра шляхецкую гісторыю і культуру. Так, мы вярнуліся, і сёння пагаворым пра Радзівілаў. Самы заможны і ўплывовы род Вялікага княства Літоўскага. Пачнем. Адкуль узяліся Радзівілы? Даследчыкі выводзяць род ад баярына Осціка, гэта 15 стагоддзя, а той Осцік нёс вайсковую службу Вітаўта, і вось яго сын Радзівіл Осцікавіч і быў пачынальнікам роду, а ўласнае імя ці імянушка Радзівіл стала прозвішчам. Тую імянушку часам спрабуюць тлумачыць на славянскі манер. Маўляў, яна блізкая да Радаславаў, Радаміраў. Насамрэч, гэта чыста балцкая гісторыя. Нават зараз у Літве ёсць прозвішчы Радвілас, Радвіла. Гэта класічнае старое балцкае імя, складзенае з дзвюх асноваў Рад і Віл. Герб трубы, тры паляўнічыя ражкі Радзівілы маюць з 1413 году. Князькі тытул і дэвіз «Бог нам радзіць» з'явіўся 100 гадоў пазней ад імператара Максіміліяна I. Тады ж да трубаў дадаўся і вялікі чорны арол, імперскі. Вельмі хутка землі Беларусі, Літвы і Украіны аказаліся пад крыламі гэтага чорнага арла, а род падзяліўся на лініі: Нясвіжская, Алыцкая, Біржанская, Клецкая, Ганянская. Атрымалася сямейная імперыя. Давайце палічым уласнасць роду Радзівілаў на 1750 год. 23 замкі, 426 гарадоў і мястэчак, 2032 зямельныя маёнткі, 10 053 вёскі, 500 000 дымоў, 2,5 мільёна чалавек, якія там жылі. Як вам? Уражвае? Нясвіж пры гэтым бараніла свая артылерыя і свая прыватная армія на 6 000 чалавек. Армія Радзівілаў у пэўныя гады была не меншай за войска Вялікага княства Літоўскага. Но гадавы даход аднаго пані-каханку нясвіжскага ардынанта мог раўняцца гадавому даходу Вялікага княства Літоўскага. Ані сапегі, ані пацы, ані хаткевічы не дасягалі такой вышыні. Хіба патоцкія былі недзе блізка. У чым сакрэт? Адкуль гэта ўсё? Ужо ў 16 стагоддзі Радзівілы злавілі фішку, якая дапамагла ім выбіцца наперад. Першае – сямейная салідарнасць. Іхная партыя – гэта сям'я. Самае важнае. Другое – персанальныя стасункі з манархам і яго дваром. Трэцяе – стасункі і шлюбы з іншымі магнацкімі родамі, кішкамі, любамірскімі і так далей. Вось і ўвесь сакрэт. Пры гэтым Радзівілы так ніколі і не селі на трон. Карону прымерыла адно Барбара Радзівіл, жонка Жыгімонта II Аўгуста. Затое 7 Радзівілаў былі канцлерамі ВКЛ, 7 – вялікімі ці польнымі гетманамі, 12 – віленскімі ваеводамі. Без згоды Радзівілаў у Рэчы Паспалітай не маглі выбраць ніводнага караля. Хаця не, аднаго выбралі – Панятоўскага. За яго тапіла фамілія Чартарыйскіх і Расея. Можа, таму ён і стаў апошнім? Да і той апошні прыязджаў у Нясвіж клянчыць у Радзівілаў грошы. Не яны да яго, а ён да іх. Ну і хто тут галоўны, а? Пералічыць усіх выбітных Радзівілаў няма ніякай магчымасці ды і сэнсу. На генеалагічным дрэве роду можна ўбачыць 448 прадстаўнікоў фамілій ад часоў Вітаўта і да 2010-х гадоў. Каб не заблытацца, Радзівілы бралі мянушкі: Руды, Чорны, Пярун, Геркулес, Сіротка, Рыбанька, бо імёны паўтараліся, а мянушкі не. Юрый Радзівіл Геркулес, ваявода, ганяў татараў і маскалёў на пару з Канстанцінам Астрожскім. Мікалай Радзівіл Руды – канцлер ВКЛ і прамоўтар кальвінізму ў нашым краі. Крыштаф Радзівіл Пярун – палітык і ваявода, які вызначыўся ў Лівонскай вайне. Мікалай Радзівіл Чорны – мецэнат і выдавец берасцейскай бібліі. Ці вось Радзівіл Сіротка.
Думаеце, чаму ён сіротка? Як гэта наогул спалучаецца з яго статусам сіротка? А гэта вельмі мілая гісторыя. Кароль Жыгімонт гасцяваў у Нясвіжы. Аднаго дня пачуў плач дзіцяці. Пайшоў шукаць і знайшоў немаўля, узяў на рукі і пачаў калыхаць. Ай, ты ж сіротка! А гэта быў сын Радзівіла Чорнага. Мянушка засталася. Мікалай Крыштаф Радзівіл сіротка – кантраверсійная асоба, як і ўсе Радзівілы. Здольны гаспадар, будаўнік. Нясвіж, якім мы яго бачым сёння, гэта яго праца. Артылерыя Нясвіжскага замку, дзе кожная гармата – гэта твор мастацтва, таксама ён. Паўсюль будаваў млыны, бровары, алеярні, фабрыкі, як тады казалі. Але пры гэтым дзівак. Купіў у Егіпце пару муміяў, але падчас вяртання праз Сярэдземнае мора, калі пачаўся моцны шторм, выкінуў за борт. Ну а што? Вы б не выкінулі, хочаце сказаць? А калі пачаў хварэць, то рэзка памяняў канфесію з кальвінізму на каталіцтва. Прычым знішчыў спадчыну свайго бацькі кальвініста, кнігі, друкарні. А вось Віленскай акадэміі падарыў друкарню. Ну вось такі чалавек, Радзівіл. Цікава, што нягледзячы на цяжкія хваробы, якія зрабілі з яго паўчалавека, як ён сам прызнаваўся, сіротка дажыў да 67 гадоў. Для Радзівілаў шмат. Чаму? Зараз патлумачу. Мала хто з Радзівілаў дажываў да 60. Гэта загадка і нібы нават праклён роду. Ну, глядзіце. Ганёнская лінія Радзівілаў вымерла ўжо ў другім пакаленні. Януш з біржанскай лініі памёр у 1620-м. Ён меў усяго толькі 41 год. Ягоныя дзеці з двух шлюбаў паміралі немаўлятамі, застаўся толькі Багуслаў. Але ён, амбітны, моцны, дуэлянт, Дон Жуан, памёр у 49. На ім біржанская лінія скончылася. А вось Нясвіжская лінія. Мікалай Радзівіл Чорны памёр у 40. Што такое 40 год? Яго сын Юрый, які паспеў стаць кардыналам, адышоў у 44. Станіслаў, малодшы сын, ардынант Алыкі, таксама нешта каля 40. Альбрехт, ардынант Клецкі, 34. То бок толькі той сіротка з усімі хваробамі дажыў да 67. Ну і далей бачым. 16, 42, 48. І вось што гэта? Праклён? Грэшны лад жыцця ці генетычныя хваробы? Зрэшты, падобныя тэндэнцыі былі ў любамірскіх і ў пацаў. Гэта не ўнікальны выпадак. Можа, даследчыкі неяк раскрыюць нам таямніцу, што ж гэта было? Ну і, канешне, сярод Радзівілаў траплялі экзальтаваныя, мякка кажучы, персанажы, як Геранім Фларыян. Пра яго пішуць як пра садыста, які любіў заглядаць у сваю прыватную турму ды слухаць, што там спяваюць вязні. Марыў пра ўласны флот, бо армія і артылерыя гэта ўжо мала, і гэта сумна. А яшчэ любіў ладзіць паляванні для сяброў. Напрыклад, для караля Аўгуста III, а паколькі той быў не вельмі, скажем так, спартыўны па камплекцыі, то для яго прывезлі і выпусцілі на адстрэл 9 мядзведзяў, 9 ласёў, 30 дзікоў і 30 ваўкоў. Цэлы звярынец. Кароль быў задаволены. Прыкладна ў той жа час быў такі сабе Марцін Мікалай Радзівіл, ардынант Клецкі. У таго быў перакос у іншы бок. У алхімію, магію, кабалістыку. Ну і яго, як не дзіўна, сямейны савет перадаў пад апеку таго самага Гераніма, які любіў турмы і флот. Што ж, знайшлі адно аднаго. Але эталонам у плане дзівацтва, канешне, лічыцца пані-каханку. Кароль Станіслаў Радзівіл, пані-каханку, трагічная і найбольш маляўнічая постаць эпохі сарматызму. Патрыёт, авантурыст, жыццялюб, прапойца і майстар самапіяру. Сармат, карацей. З той акалічнасцю, што зараз цяжка аддзяліць, дзе праўда, а дзе байка. Бо калі мы чытаем яго сучаснікаў Кітовіча ці Жавускага і ўяўляем усе гэты п'яныя оргіі з голымі дзеўкамі, пакатушкі на медзведзях, фейерверкі на ўласных пахаваннях, дарогі засыпаныя соллю, каб катацца ўлетку на санях, дык давайце памятаць, што гэта сатыра таго часу. Анекдоты. Калі ў 90-е на Расіі казалі «Ва ўсім вінаваты Чубайс», то ў Рэчы Паспалітай ва ўсім вінаваты Радзівілы. Гэта быў час эпахальных зменаў, калі вельмі выгодна было выставіць кагосьці вінаватым у крызісе дзяржавы. Каго? Ну, самага заўважнага Радзівіла, каб у яго асобе высмеяць сарматызм, як нешта кансерватыўнае, правінцыйнае.
заадно дакінуўшы легенды пра клейноты на мільёны дукатаў, якія той вывез з радзімы ці праз залатых апосталаў. Дарэчы, калі хочаце бонусны выпуск пра 12 апосталаў з золата, ды іншыя скарбы радзівілаў, якія шукаюць дагэтуль, пішыце ў каментарах, усё зробім. Байкі з кніжак Жавуцкага і Кітовіча на доўгія гады сфармавалі ўражанне пра радзівілаў. Не самае лепшае ўражанне. Іх перапісваў Адам Мальдзіс ужо ў савецкі час. А зараз тыя самыя байкі ў нясвіжы распавядаюць турыстам-экскурсаводы. І за ўсім гэтым балаганам губляецца маштаб роду, яго значнасць. Радзівілы заўжды паслядоўна баранілі незалежнасць свайго краю. Януш Радзівіл пайшоў на неверагодную рызыку, спрабуючы ўкласці саюз са Швецыяй і павярнуць палітыку ВКЛ на 90 градусаў. Дамінік Радзівіл у 1812 змагаўся на баку Напалеона. Міхал Радзівіл з Небарова у 1831 кіраваў войскамі паўстанцаў супраць Расеі. І некаторыя паспяхова рабілі кар'еру за мяжой. Так Фердынанд Радзівіл больш за 40 гадоў быў паслом Рэйхстага. Цікавы лёс яго сына Януша. У 1939 яго арыштавалі саветы і затарабанілі ў Казельск. Там яго асабіста дапытваў Берыя. І скончылася б гэта ўсё ў Катыні, каб Радзівіла не ўратавала заступніцтва караля Італіі, яму дазволілі выехаць. А на пачатку Другой сусветнай Януш спрабаваў размаўляць з немцамі. Свой уплыў і знаёмствы з Герынга, напрыклад, ён спрабаваў выкарыстаць, каб ратаваць кракаўскую прафесуру і спыніць тэрор. Але час князёў і арыстакратаў мінуў. Прыйшоў час ефрэйтараў і сержантаў. У 45 годзе Януша зноў арыштавалі саветы, як і Красіцкіх, і Замойскіх, і Браніцкіх. А жонка Януша, Анна з Любамірскіх, прыгажуня, так і засталася навечна ў расійскай зямлі, не вярнулася з палону. А Януш вярнуўся у Варшаву, пашчасціла. У якасці кампенсацыі за палац сацыялістычная ўлада выдала яму кватэру-двушку. Гуманна, праўда, як лічыце? Маглі ж расстраляць? Здаецца, 20-е стагоддзе цалкам разбурыла імперыю радзівілаў. Расцярушыла род, нават калі казаць пра тых, хто выжыў. Палац у Нясвіжы стаў народным, там зрабілі спецсанаторый. За більярдным сталом радзівілаў гулялі ўжо прадстаўнікі новай эліты савецкай. І той стол пасля аднаўлялі па кавалачках, бо калі народнае, значыць нічыё. А калі шар застрагаў у лузе, можна ж яго адтуль выбіваць ботам, культурка. Але ці гэта галоўнае? Більярдныя сталы, замкі, калекцыі даспехаў. Ці галоўнае ўсё ж такі след у гісторыі, ды сам дух сям'і, дух роду. Як думаеце? А калі хочаце глянуць, чым жывуць радзівілы зараз, пашукайце ў Фейсбуку, напрыклад, старонку Мація Радзівіла, бізнесоўца, мецэната ды вялікага сябра Украіны. А на гэтым мы з вамі развітваемся. За лайкі, падпіскі, данаты, калі вы не ў Беларусі і вам бяспечна. Чалом б'ю. Гонар і годнасць!